Вітаю, шановне спадарства, з вами Ярослав Стешик. Беларусь пратэстуе супраць дыктатуры, сілавікі ды спецслужбы шукаюць новыя спосабы рэпрэсіяў, а Белсат паказвае падзеі, як яны ёсць. Акцыя супраць адбірання дзяцей актывістаў. Телефон отобрали, выключили, я позвонить не могла. І гвалт на жаночым маршы. Затрымалі больш за 200 удзельніц. Здесь есть немало семей с маленькими детьми. Дапамога пацярпелым. 20 беларусаў, якія былі вымушаныя пакінуць радзіму па палітычных прычынах, сабраліся сёння тут на сустрэчу з Паўлам Латушкам. Дзень БЧБ. Для меня этот флаг является истинно белорусским национальным флагом. У Менску зноўку прайшоў жаночы марш. Мірная акцыя пратэсту супраць дыктатуры Лукашэнкі, міліцэйскай жорсткасці ды палітычных рэпрэсіяў. І зноўку разганяць жанчын прыехалі на аўтазаках людзі ў чорнай і зялёнай форме і ў масках. Яны затрымалі больш за 200 удзельніц. Каждый честный, порядочный белорус, у которого волнует прежде всего судьба своей родины, должен быть здесь и с нами. Калі мы супынімся, калі мы складём рукі так, як мы гэта рабілі ў 6-10 годзе, то нас закатаюць у асфальт і все. Сколько можно бояться? Пока мы все собираемся, пусть нам страшно, пусть нам всем есть что терять, но отступать нельзя. Только вперед, и я верю, победим. Ад самага пачатку на жаночым маршы прысутнічала наша карэспандэнтка Любоў Лунёва і на свае вочы бачыла, як людзі ў масках разганялі мірную акцыю пратэсту. Перадаем ёй слова. Жаночая акцыя ў Менску завяршылася брутальнейшым разгонам. Жанчын прыціснулі да сцяны, яны шчапіліся ў сцэпку, але гэта ім не дапамагло. Іх пачалі цягнуць па адной, па дзве і закідваць у аўтазакі. Трэба адзначыць, што нават і аўтазакаў на ўсіх не хапіла. Засталіся некаторыя, якія туды не патрапілі, і яны потым, калі ўжо аўтазакі з'ехалі, сталі ўздоўж праезжай часткі са сцягамі. Людзі ім сігналілі, але і тут пад'ехалі амапаўцы, і таксама пачалася брутальная зачыстка, хапалі гэтых жанчын, закідвалі ў мінібусы. Трэба адзначыць, што калону дзяўчат на вуліцы Богдановича суправаджалі байкеры. Яны сігналілі дзяўчатам, показывали им сцягі, і як толькі яны павярнулі на вуліцу Сурганова, таксама былі затрыманыя кінуты ў гэтыя аўтазакі супрацоўнікамі ДАІ і амапаўцамі. Так што, калі дзяўчаты стаялі на вуліцы Сурганова, яны скандавалі гэтым людзям без апазнавальных знакаў: «Што ты скажаш сваёй маме? Што ты скажаш сваёй маме?» Я запытвалі яны, і было бачна, як некаторым было нават і няёмка глядзець у вочы гэтым дзяўчатам. Але загад яны выканалі. 2 ночы 6гадовы Артём правёў у дзіцячым прытулку Фрунзенскага раёну сталіцы толькі таму, што ён сын актывісткі Алены Лазарчык. Дзіця забралі з сям'і ў выніку скаардынаваных дзеянняў міліцыянтаў, органаў нагляду і кіраўніцтва школы. Алену Лазарчык без тлумачэнняў затрымалі і не давалі сыходзіць з райаддзелу міліцыі да позняга вечара чацвярга. І толькі сёння, пасля грамадскага рэзанансу і акцыі пратэсту, Артём вярнуўся ў сям'ю. Діяна Радкевіч. Каля 200 чалавек прыйшлі сёння да сацыяльна-педагагічнага цэнтру з прытулкам Фрунзенскага раёну, каб падтрымаць актывістку грамадзянскай кампаніі «Еўрапейская Беларусь» Алену Лазарчык, якая хацела забраць адтуль свайго 6гадовага сына Артёма.
Пазаўчора жанчыну затрымалі. Артёма завезлі ў прытулак, калі пасля 6 гадзіны ніхто не забраў яго са школы. Старэйшыя сын і дачка распавялі, што са школы наконт брата не тэлефанавалі. Невядома, ці ведаў пра стан рэчаў бацька. Я не знала о том, что ребенка не забрали со школы, потому что всегда мы собирала мама. А в этот раз, получается, и я работала, и дедушек с бабушки не было дома, и вот такая вот ситуация произошла. Дачка Марыны распавяла нам, што і з ёй у дзяцінстве былі праблемы, але, маўляў, падрабязнасцяў не памятае. У дачыненні сярэдняга сына Владзіміра Алену пазбавілі бацькоўскіх правоў. Жанчына сцвярджае, што адзіная прычына – яе актыўная грамадзянская пазіцыя. Никаких других поводов нету. У меня хорошие условия, я работаю, я не пью, не курю, не болтаюсь, веду нормальный образ жизни. Выданне «Мінск новости» паведамляе, што ў жанчыны 5 дзяцей, з якіх у дачыненні 4 пазбаўлялі бацькоўскіх правоў. Алена гэта аспрэчвае, кажа, што мае 3 дзяцей. Артёма ніхто ў мамы не забіраў. Яго часова накіравалі ў дзіцячы прытулак, каб гарантаваць бяспечнае асяроддзе. Паколькі Лазарчык раней пазбаўлялі бацькоўскіх правоў, то без дакументаў, якія тлумачаць сітуацыю, што склалася ў сям'і, проста аддаць ёй дзіця нельга. Гэта ў тым ліку характарыстыкі з месца працы і ад участковага інспектара, ды іншыя. Сябра каардынацыйнай рады Андрэй Маханько пацвердзіў нам, што пазбаўленне бацькоўскіх правоў сапраўды індыкатар небяспекі. Мы разумеем, што гэтая мама, яна мае пэўныя праблемы, але гэтыя праблемы яны павінны вырашацца падтрымкай, а не адабраннем дзіця ў прытулак. Палітычныя прычыны ў дзеяннях органаў апекі бачыць і большасць людзей вакол прытулку. Нас всех хотят запугать, только по политическим мотивам, только. Это 100% политические мотивы. Я пришел, во-первых, разобраться, что произошло, чтобы понять, соответствует ли тому, что в СМИ написано. Учора да Алены прыязджалі органы апекі, якія прэтэнзіяў да жыллёвых умоваў не мелі, але копію высновы не далі. Без яе забраць дзіця не ўдалося. Артёма вярнулі маці толькі пасля 2 начэй у прытулку. Діяна Радкевіч, Белсад. Роўна 29 гадоў таму Верхоўны Савет Беларусі прызнаў герб пагоня і бел-чырвона-белы сцяг нашымі дзяржаўнымі сімваламі. Праз 4 гады дзяржаўныя сімвалы сталі незарэгістраванай сімволікай і нагодай да рэпрэсіяў. А што цяпер з пагоняй, распавядзе Алёна Дубовік. Цяпер такая хатняя вытворчасць сцягоў стала вельмі папулярнай. Сцягі раздаюць, прадаюць. Гэты сцяг, які шыю я, будзе падараваны сябрам. Сёння бел-чырвона-белы сцяг без усялякай дзяржаўнай прапаганды стаў сімвалам мірнага пратэсту. Ім упрыгожваюць кватэры і пад'езды, двары і вуліцы. Дзяржаўная нацыянальная сімволіка стала пры Верхоўным Савеце 12-га склікання. Пад гэтымі колерамі даваў сваю першую прысягу і Александр Лукашенко. Тады эта сімволіка была афіцыйнай, дзяржаўнай, і калі яго абралі прэзідэнтам, ён мусіў паважаць тую сімволіку, на фоне якой ён і стаў прэзідэнтам. Канешне, выбару яго не было. Але ўжо на другі год прэзідэнцтва Лукашенко правёў рэферэндум, між іншага, аб змене дзяржаўных сімвалаў. Змагаюцца са сцягамі і сёння, здымаюць з балконаў, замалёўваюць, вырываюць з рук на маршах. А дзяржпрапаганда, як і ў канцы 90-х гадоў, прыраўноўвае бел-чырвона-белы сцяг да нацысцкай сімволікі. Яны дасталі старыя, кажуць, канспекты. Зараз, слава Богу, уже 2020 год. Вось. І той прапаганды, якая была ў савецкіх школах у незалежнай Беларусі, проста няма. Больш таго, ёсць інтэрнэт, і кожны, хто хоча, можа пачытаць гісторыю. Чырвона-белымі колерамі запоўніліся вуліцы пасля выбараў 9 жніўня. После событий 9, 10, 11 числа и после смертей и всех тех жертв, которые люди отдали, то сейчас этот флаг как бы прятать нельзя. ВЧБ флаг для каждого это, мне кажется, сейчас, не знаю, какое-то объединяющее звено, оно выявляет в толпе каких-то своих людей, ты сразу начинаешь чувствовать себя более, не знаю, свободным, спокойным. Появился запрос на свое, на что-то народное, национальное и белорусское. Запрос на белорусское в этом году очень сильный. Паводле адмыслоўца, людзі самі вырашылі вярнуць нацыянальную сімволіку. Гэту сімволіку ўжо немагчыма выкрэсліць, вытравіць. Так і шлях забароны, а тым больш некі рэпрэсіўны шлях, я мяркую, самы малаплённы.
Улады працягваюць адносіць нацыянальную сімволіку да незаконнай. З учорашняга дня мабільныя аператары рассылаюць смс-паведамленні з просьбай паведамляць у міліцыю аб выкарыстанні незарэгістраванай сімволікі. Але паводле адмыслоўцаў сам панятак незарэгістраванай сімволікі ў заканадаўстве не вызначаны. Аднак ні пагрозы, ні пакаранні не замінаюць беларускім вуліцам убірацца ў нацыянальныя колеры. Алена Дубовік, Белсат. За апошні месяц, прынамсі, сотні грамадзянаў пакінулі Беларусь з прычыны палітычнага пераследу. З беларусамі, якія знайшлі часовы прытулак ля польскага гораду Бяла-Падляска, сёння сустрэўся сябра прэзідыуму каардынацыйнай рады транзіту ўлады Павел Латушка. Ён і сам быў вымушаны пакінуць радзіму пад пагрозай турэмнага тэрміну. Якой дапамогі чакаюць суайчыннікі, распавядзе Александр Папко. 20 беларусаў, якія былі вымушаныя пакінуць радзіму па палітычных прычынах, сабраліся сёння тут, каля цэнтра дапамогі уцекачам у горадзе Бялая Падляска на сустрэчу з сябрам каардынацыйнай рады Паўлам Латушкам, каб расказаць яму пра свае праблемы і пра свае спадзяванні. Як вы потрапілі сюды, у Польшу? Ці з'яўляецеся вы палітычным уцекачом? Да, я подал заявление на рассмотрение, скажем так, этого вопроса. Попал я сюда, потому что пошла информация, что меня собираются дать уголовную ответственность за разжигание, за подстрекательство к беспорядкам. Здесь есть немало семей с маленькими детьми. То есть одно дело, вот, допустим, я нахожусь здесь без своего сына. Мой сын находится в Беларуси с моей матерью. И я побоялась его просто везти сюда, но тем людям, у кого эти дети здесь, рядом с ними, им здесь довольно тяжело. Все-таки это не те условия, которые нужны для молодых семей. Ближайшим часам планую сустрэчу з прадстаўніком Верховнага камісара ААН па справах уцекачоў, каб паінфармаваць о той сітуацыі, якая складваецца з беларускімі уцекачамі на тэрыторыі Польшы. Таксама ближайшим часам ва ўрадзе Польшы ў Міністэрстве замежных спраў адбудуцца сустрэчы, дзе мы звернемся менавіта з просьбай аб дапамозе тым людзям, якія знаходзяцца ў Польшы, якія сёння прагучалі. Гэта перадусім пытанні, звязаныя з атрыманнем права да працы, як мага хутчэй магчымасцю вырашэння ўсіх адміністратыўных працэдур, якія б далі б магчымасць беларусам самім працаваць. Праблемы, узнятыя беларускімі уцекачамі ў Польшы, Павел Латушка агучыць падчас сустрэчы з прэм'ерам Польшы Матэвушам Маравецкім. Паводле словаў Паўла Латушкі, гэтая сустрэча адбудзецца на наступным тыдні. У Літве на дадзены момант грамадскія арганізацыі ацэньваюць колькасць палітычных уцекачоў на 300 чалавек. Паводле Паўла Латушкі, у Польшу прыбыло ўжо каля 500 палітычных уцекачоў з Беларусі. Александр Папко, Белсат. У гэты цяжкі час вернікі шукаюць сілы ў яднанні ды супольнай малітве. У чырвоным касцёле ў Менску распачаўся дабрачынны музычны праект «Малітвы Беларусі». Гэта серыя канцэртаў класічнай музыкі, прыбыткі ад якіх пойдуць на падтрымку і самога касцёлу святых Сымона і Алены, і дзеячаў культуры. Першы канцэрт адбыўся з аншлагам. Галіна Абакунчык. Сцены чырвонага касцёла гэтым летам бачылі шмат розных падзей. Гэтым разам людзі сабраліся на малітву Беларусі, першы з серыі дабрачынных канцэртаў. Ужо першы канцэрт гэтай серыі пад назвай «Вечнае святло» стаўся культурнай падзеяй сталіцы. Чарга па квіткі паўстала яшчэ за гадзіну да пачатку імпрэзы. Прачытаў у інтэрнэце, жадаю падтрымаць касцёл, і таму што гэта сродкі будуць накіраваны на падтрымку людзей і на самого касцёла, і паслухаць музыку таксама. Мне здаецца, што ўсё, што зараз робяць людзі, яно вельмі патрэбна, важна і яно прыгожа, таму трэба быць тут. Я адначасова некалькі гэтых варыянтаў і сам паслухаць і класічную музыку, і адначасова падтрымаць у гэтыя цяжкія часы супольнасць каталіцкую Беларусі. Таму я думаю, што гэта наша агульная справа, якую мы павінны зрабіць, каб увогуле зрабіць нашу Беларусь лепей. Арганізатары канцэртаў, музычны дом «Класіка» і Цэнтр культурных ініцыятыў «Артскіт» перадусім маюць за мэту дабрачынную салідарнасць. Усе сродкі пойдуць на падтрыманне чырвонага касцёлу і беларускіх дзеячоў культуры. Вельмі правільна зрабіць такія канцэрты, якія падтрымаюць наш народ, падтрымаюць Беларусь, і не проста гэтая серыя называецца «Малітва Беларусі чырвоным касцёле». Чырвоны касцёл стаў знакавым месцам
у гэтыя апошнія часы, апошні месяц для нашай краіны. Творы класічнай музыкі Моцарта, Шуберта, Гегеля прагучаць у выкананні хору, аркестру і оперных спевакоў, удзельнікаў дабрачыннага праекту. Я знаю очень много музыкантов, которые просто даже мечтают участвовать в том, чтобы выразить свою позицию, выразить свое отношение к происходящему. И условно серия концертов называется «Молитвы за Беларусь». Другі дабрачынны канцэрт «Рэквіем» Моцарта пройдзе роўна праз тыдзень і будзе прысвечаны ўсім ахвярам, пацярпелым у Беларусі ў мірны час. Галіна Бакунчык, Белсат. Шановное гаспадарства, завтра у Беларусі пройдзе марш справядлівасці. Грамадзяне патрабуюць трыбуналу для адказных за забойствы і катаванні мірных дэманстрантаў. Ад 14 гадзіны на Белсаце жывая трансляцыя падзеяў. А на развітанне давайте паглядзім рэпартаж, які больш пасуе менавіта да мірнага часу пра нашу прыродную спадчыну. Напрыканцы верасня ў Міёрах на Віцебшчыне традыцыйна праходзіць фэст «Журавы і журавіны». Там на балоце Ельня у вырай збіраюцца тысячы журавоў. А мне час ляцець. З вами быў Ярослаў Стешык. До завтра. С 2012 года отбывается фест «Журавы и журавины» с песнями, мастер-классами и, конечно, журавинами. Ягоды – головное богатие района. Скажите, сколько коштует? 3 рубля 50 копеек. Частуйтесь, коли ласка. Кухня – это радзівілаўская закуска з арэхавай пастай. У арыгінале гэта вішня, але ж у нас фестываль не вішнёвы, а фестываль журавінавы. Там я зрабіла з журавінамі, гэта таксама смачна. І мы падаем гэта на, зноў жа, клюкве на жытніх снеках. Арэхавая паста з журавінамі, з збітымі вяршкамі. Здесь замечательно находится болото Ельня, которое становится важным таким аэропортом для журавлей, для тысячи журавлей на протяжении уже многих и многих лет. И мы считаем, что это очень здорово привлекать к этому внимание людей, чтобы приезжало как можно больше туристов. Из Минска в Ельню приехали, познакомились с отличными ребятами, там они нас подвезли до Миор и рассказали, что у вас сегодня праздник. Ну вот мы здесь оказались. А мы уже книгу выиграли. И птичку сделали. Бачили журавлей, вельмі падабалось, потому что я их бачил только, коли они летели далеко-далеко, пару раз у своем житті. На самой справе на балоце Ельня гняздзіцца каля 50 пар шэрых журавоў, а тыя, хто зараз знаходзіцца тут, гэта ў асноўным птушкі, якія гнездавались у Прыбалтыцы, у Фінляндыі, у Ленінградскай вобласці. Цяпер на Ельні каля 3000 журавоў. У пік арнітолагі кажуць, тут можа быць да 6000. Пабачыць птушак можна яшчэ да сярэдзіны кастрычніка, калі яны распачнуць свой шлях у вырай. Настя Каханович, Белсат.